Дорогі парафіяні, уміловані у Христі Пану брати і сестри, слухачі недільної проповіді. Сьогодні у п'яту звичайну неділю ми вислухали з вами Євангелія, уривок з Євангелія поводле Луки, ось цю сцену, де Єсус кранув глибоко серце Петра. Звісно, там були і інші, але тут передусім головні герої, якби на перший план сьогоднішньої сцени, ось якраз таки виходить Єсус з Петром, їхній діалог, да, і що произошло. Давайте проаналізуємо для себе. Кожен з нас нехай поставить себе на місце Петра, тому що ми всі християни, ми лічимо себе учнями Пана. І потім зрозумієте, для чого ось цю аналогію хочу вам показати. Петр, який був чоловіком у своїй професії, так сказати, рибаком, він віддав добре своє діло. Да? Він упевнений був у собі в цих справах. Ось. І коли вони працювали всю ніч, ось, рибачили і нічого не зловили, Єсус йому каже: Петр, пливи на глибиню. А сябрам його ним каже: а ви закиньте сітки для улову. Єсус виходить поза логіку Петра і того, що вони вже зробили. І Петр каже: наставник, дороженький, ми працювали всю ніч. Всю ніч працювали, і нічого не зловили. Питається якби Єсусу показати, да, що бесполезно, да, то есть навошта. Мы уже этот шлях пройшли, давай, може, другий день Петр думали, що там, да, там, ось. Але Петр настільки шанував Єсуса, що каже одразу: але на твоє слово закину сітки. Знаєте, так, не зовсім охоче, може, так, аж до кінця впевненим у тим, що який результат буде, але Єсус каже. Він шанував Єсуса, і для його слово Єсуса мало авторитет. Ну і, звісно, на слово Єсуса вони випливають на глибиню, закидывают сетки, и что здарається? Відомо, усілякое чоловіче розуміння, логіка рибака рушаться. Ось абсолютно, да? І вони зловили велике множество рибів, аж сетки починали рватися. Уявіть, скільки там було риби. І навіть кивали супольникам, які були у другім човні, щоб вони прийшли допомогти, бо то для рибака потирати рибу шкода. Ну давайте скорее, там суета, паніка, уявіть собі, такий улов, шокируючий улов. Після того, як вони цілу ніч відпрацювали і нічого не зловили. І тут найпригажейша справа відбувається. Якраз таки глибока справа, яка зовсім не дотичить риби і ловлі риби. І коли гэта убачыў Петр, як рыбак, не? Ще раз повторяю, той, который нічого не зловив всю ніч, але на слово Єсуса закидывая сетки на глибині, да, падає на колени перед Єсусом. Я сьогодні з дітками розважав, видите, як рибак би увидел столько риби, упав би на колени, почав би ту рибу згрібати, да, перед рибой. И давай, скорее, у этого тече туди-сюди. И он сейчас про рыбу вообще не думал, Петр. И он падає до коленів Єсуса і каже: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грешний. Бо з-за улову риби, написав евангеліст Лука, якую зловили, велике здивлення охопило і його, і усіх, хто був з ним. І Якуба, і Яна, синов Зебедея, які були супольниками, всі були в шоку. То, що произошло. Ми розуміємо, що це був якраз таки цуд. Навіщо Єсус це зробив? І що перевернулося у Петри? Його чоловіче мишлення тут не грає ролі. Ён дійшов до свого серця.
Петра кранула серце унутры, у глыбіні яго душы. Ён зразумеў, што ён сапраўды перад Господам стаіць, што это можа зрабіць толькі Господь. І чыніць пакаянне, падае да каленяў Езуса. Пане, адыдзі, я грэшны. Я ўбачыў, хто я, а хто ты. Страх агарнуў Петра. Шок такі, внутренні, духовны. Браты і сёстры, а зараз аналогія да нашага духоўнага жыцця. Мы ўсе вучні Пана. Першае, што важнае, найважнейшае, это мець аўтарытэт слова Езуса, слухаць Езуса. Не раз казаў, што мы маем кучу інфармацыю, маса інфармацыі для нас. Але Слова Божае для нас павінна мець найвышэйшы аўтарытэт. Каб дайсці да глыбіні сваей душы, да глыбіні, да дна свайго сэрца, то трэба навучыцца слухаць Слова Божага і прымаць яго, так як прыняў это Пётр. На твоё слово закину сетки. Господи, я уже не раз молил Тебе о чем-то, я не раз уже об этом разважал, я не раз спрашивал, а что со мной не так, чему у меня то и это. Але на Твое слово я еще раз попробую. Вы разумеете, браты и сестры, навошта падчас кардыятэрапіі я вам показал антропологию христианскую. Кто был, кто нет, в интернете можете проглядеть, прослушать. Потому что человек – это глубина. Наша духовная сутность – это безмежная глубина. Покуль мы тут на земле, мы николи не сможем, так сказать, ну все, я все разумею, все ведаю, я упевнений. Не, глибей, еще глибей. Выплывай на глубину, не бойся. Надо со дна твоей души поднять все. Каб быць упэўненым, што ты Господу даверыў сваё жыццё цалкам. Я скажу, плыві на глыбіню, Пётр, яшчэ раз. Мы удзельнічаем у духовных практыках, слухаем проповедzi, молимся, да? На адарацыю ходзім. Это праца наша духовная. Яшчэ раз, і яшчэ, і глыбей, і глыбей, і глыбей. І можа быць так, як у Петра. Калі я ў глыбіню сваёй душы на некое там дно загляну, для меня может быть так само шок, как для Петра. Пане, я грешный. Отойди от меня, не? Кто ты, а кто я? И вот тут нельга поддаться сатане. Чему Иисус сказал Петру, коли той был в таким шоку, да? Иисус скажет Петру, не бойся. Слышите? Не бойся. Не поддавайся страху, что ты грешник. Не поддавайся, что ты убачил правду про себе. Бо я доверу тебе, будешь ловить людей. Ты покликальный до большего. Великая колькость христиан на самой справе так плавают, плытко плавают. Боятся занырнуть на глубину своей души, заглянуть. Ну тут, да, тут я посповедаюся, тут я нечто зроблю. Ну, Господи, да, але туди уже не, там уже не. Духовная душа наша – это безмерный океан. Это глыбиня, там нема межаў. І нам трэба заглядаць у мінулае, у дзяцінства, у юнацтва. Паглядзіце, сколько рэчаў мы адкапваем з вами на кардыятэрапіі. Я сам яшчэ до сих пор иногда здзіўляюся Божай міласці, як я у сабе знаходжу пэўныя справы, якія патрабуюць аздараўлення. Каб Езус дакрануў мяне яшчэ глыбей. Это цудоўная такая, знаете, лоўля. Цудоўная лоўля. Часамі нам страшно, да, але Езус кажа, не бойся. Не бойся. І яшчэ одна думка важная. Это так само датычыць не толькі Петра. Это кожнага,
хто на самой справе, выплыўшы на глыбіню, паверыўшы Божаму Слову, да, бачыць сваю грэшнасць, дазваляе Богу дзейнічаць, Бог пасылае. Бог дае місію, каб лавіў людзей, каб ты дзяліўся этой любоўю Божай і паказваў людзям, што трэба жыць глыбей. Што ты не проста паеў, паспаў, што твоё жыццё заканчваецца на кладбішчы. Не, яно не заканчваецца могілкай. І глядзіце, сёння Слова Божае ад першага чытання, пачынаючы ад прарока Ісаі, праз апостала Паўла, паказвае прарок Ісая, які дасведчыў містычных адносін з Господам, і ён спалохаўся, бо Бог яго пасылаў на місію, каб ён прапаведаваў Слова Божае. Да? І тут мы бачым візію распаленага вугля, дзе Бог дакрануўся да вуснаў і сказаў: «Вось я дакрануўся да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, адкуплены твой грэх». І потым Пан звяртаецца да прарока і кажа: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І прарок кажа: «Я, Пане, пашлі мяне, я гатов. Ты мяне ачысціў, ты мяне ўмацаваў, я гатовы выконваць твою волю». Святы Павел апостол, сёння второе чытанне, другое, да, пасланне да карынцянаў, піша: «Я перадаў вам тое, што сам прыняў». Чуеце? Павел апостол перадаў Евангелие не просто тое, што ён услышаў, а тое, што ён прыняў, што ён перажыў. І вось гэты сказ найбольш мяне кранае. Калі Пан з'явіўся Якубу, потым усім апосталам, а пазней усіх з'явіўся мне, Павел кажа, як неданошанаму плоду. Глядзіце, вялікі апостол Павел адкрывае ў сабе немачь, сваю немач адкрывае, што ён неданошаны плод, ён лічыць себе такім мізэрным перад Господам, да? Але кім ён стаў? Вялікім апостолам народу, таму што Пан яго паслаў. Ну і Пётр, конечно. Петру кажа: «Ты Пётр, ты скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл». Браты і сёстры, это датычыць кожнага хрысціяніна. Калі я з Господам выплываю на глыбіню сваёй душы, там пачынаю працаваць над ёю, конечно, будзе непроста. Паднімеш муць. У невадзе можаш выцянуць усё, там не только рыбы. Там всякую грязь можаш выцянуць. Але Господь кажа: «Не бойся, давярай мне. А пройдзеш это, даверу табе душы іншых». Это цудоўна. Это варта таго, каб працаваць глыбока працаваць над сваім сэрцам, над сваёй душой. Каб быць місіянерам Божай любові. Это самае галоўнае. Як смутна, калі людзі жывуць у сваіх штодзённых справах, у сям'і, у асяроддзі працы, да, астываюць са стыглымі сэрцамі, зімныя, і яны нічога з гэтым не робяць. Жонка яму кажа: «Табе трэба змяніцца». Ну, это, конечно, ілюзія, калі хтосьці каго-то змяняе, бо толькі сам мусіш працаваць над сабой. Ну, але хтосьці кажа, што ў цябе некія прэтэнзіі да цябе, да, што характар, ты там злуешся, ты не ведаеш, як кантралировать свае эмоцыі, ты не апанаваны ў гневе, у цябе няма плодоў любві, і нічога з гэтым не робіш. Можна хадзіць у касцёл, можна маліцца, выконваць свае абавязкі, але ніколі не выплынеш на глыбіню, не ўбачыш, што тварыцца ў тваёй душы, у тваім сэрцы. Поэтому духоўнасць, адносіны з Господам вымагаюць, яшчэ раз паўтару, паслухмянасці Божаму Слову і выплыці на глыбіню. Выплысці трэба на глыбіню. Дазволіць Богу глыбока агарнуць маім сэрцам, маёй душой. І тады бачым, як Гасподзь працуе. І тады слава Божая ў тваім жыцці з'яўляецца, як у Пятра, Паўла ці прарока Ісаі. Амен.